Прывітанне. З вами канал Свабода Прэміум. Я Юрый Дракахруст, а таксама удзельнікі нашай сённяшняй гутаркі гэта Пётр Рудкоўскі, палітолог, акадэмічны дырэктар Беларускага інстытуту стратэгічных даследаванняў. Пётр, прывітанне. Добрый день. А таксама Роман Урбанович, дактарант сацыяльнай і культурнай антрапалогіі універсітэту Хельсінкі. Роман, добрый дзень. Добрый день, Юра. Добрый день, Петр. Тэма нашай сённяшняй гутаркі гэта, скажем так, палітычная, антрапалагічная, культурная аспекты мігранцкага крызісу, мігранцкай праблемы. Гэтыя праблемы абмяркоўвае Еўропа ўжо шмат гадоў, асабліва пасля 15-го году. Ну вось зараз прыйшла чарга і да Беларусі. Я прапаную збудаваць нашу гутарку як абмеркаванне, так бы мовіць, пар тэза і антытэза, пар контраверзаў. Ну вот давайте пачнем з тэзаў, тэзы і антытэзы, якая гучыць у беларускіх абмеркаваннях, там, в Фейсбуку, в іншых сацыяльных сетках, у СМІ. Дзяржавы маюць права ахоўваць свае межы любым шляхам і не пускаць да сябе тых, каго не хочуць. І антытэза. Ёсць міжнароднае гуманітарнае права, ёсць Жэнеўская канвенцыя аб уцекачах, ёй, дарэчы, вот сёлета якраз 70 гадоў. Людзі, якія жывуць на радзіме ў невыносных умовах, маюць права шукаць прытулку ў бяспечных краінах. Пётр, з чым вы згодны, якія аргументы на карысць той опцыі, якую падтрымліваеце вы? Дазвольце, я, можа, трошки расшыру праблематычнае поле. Можем таксама взять под увагу проблему бездомных, проблему бедности. И есть этичный императив, как солидаризоваться с людьми, которые находятся в вельми складанной ситуации. Это тычется и тех людей, которые находятся в небеспечных умовах, там, как ситуация войны, про что перадусім гаворыць Женевская конвенция. Есть люди, которые по тых ці іншых причинах апынуліся без даху над головой, есть тых, которые не маюць ежы. И гэты императив, ён вельмі важны. Для чалавечага гуманізму і маральнага прагрэсу ён вельмі важны. Но, тым не менш, ёсць пытанне гэтых спосабаў дасягнення магчымасцяў памагчы альбо дазволіць гэтым асобам дамагацца пэўнай дапамогі. Дапамагчы бездомным можна было б, напрыклад, скасаваўшы прынцып замка, не замыкаць на ключ дзверы, каб у выпадку, калі вельмі холодна, вельмі складана, каб можна было б увайсці у любы дом, ну і, скажем, пераначаваць. Тым не менш, бачым, што гэта хутчэй за ўсё не тая дарога, што гэта нават паралізавала спосаб аказвання дапамогі. Ёсць людзі з рознай грамадскай уразлівасцю, ёсць людзі, которые регулярно оказывают дапамогу, але я думаю, что нават гэтым людям была паралізавана магчымасць аказваць дапамогу. І нешта падобную логіку я прапаную адносна і іміграцыі. Тут гэты імператыў застаецца вельмі важным, застаецца ключавым, але тым не менш не любой цаной. Значит, не можем пагадзіцца на тое, што мігранты штурмуюць агрэсіўна, штурмуюць там межы. Вось, пэўныя тут працэдуры мусяць быць захаваныя. Роман, і ваши аргументы на карысць той опцыі, якую, напэўна, вы, можа, падтрымліваеце? Ці абодвух? В принципе, так. Тут цяжка не пагадзіцца з тым, што сказаў Пётр, але, хіба што можна дадаць нейкі каментар да гэтага, у тым сэнсе, што я асабіста лічу, што таксама ў гэтай канкрэтнай сітуацыі, пра якую мы абмяркоўваем, гэты крызісе на мяжы Еўрасаюза з Беларусю, мэта аднаго з зацікаўленых бакоў, скажем так, пры тым, што тут яўна больш за два зацікаўленых бакі ў сітуацыі,
гэта менавіта дасягнуць некага калапсу працэдур, которые забяспечваюць больш ці менш беспраблемнае функцыянаванне гэтых механізмаў аказання дапамогі бежанцам. Таму, строга кажучы, я б пагадзіўся з Пятром, перафармуляваўшы, што сапраўды для памежных службаў Польшы і Літвы важна захоўваць непарушнасць законных працэдураў, бо іначай гэта тое, што аддзяляе пэўны зацікаўлены бок, які паспрыяў узмацненню гэтай міграцыйнай хвалі, аддзяляе яго ад дасягнення сваіх вынікаў. Таму Роман, ну а вот наконт працэдураў. Я, зразумела, можа, не такі знаўца гэтых працэдураў, але я так разумею, што памежнік можа, скажем, спыняць перасячэнне мяжы, ну, скажем, всімі даступнымі сродкамі, включна і ўжыванне зброі, асабліва калі яе прарываюць, ну, як бы гвалтоўна. Хіба не? Наколькі я разумею, сапраўды так, хаця я таксама не дакладны спецыяліст у гэтым, але тут асабліва як бы ў кантэксце міжнародных дамоўленасцяў і канвенцый, тут вядзецца пра свайго кшталту такую гульню у кошкі-мышкі, ці як гэта назваць, таму што адначас з гэтым чалавек можа нелегальна, міжнародныя канвенцыі дазваляюць нелегальнае перасячэнне мяжы у мэтах складання заяўлення аб пошуку прытулку. І таму як бы атрымліваецца такое вось своеасаблівае ўзаемадзеянне розных галін права нацыянальнага і міжнароднага, што пакуль чалавек не перасёк мяжу нелегальна, памежнік мае поўнае права не дазваляць яму гэта зрабіць і, здаецца, ўсімі даступнымі сродкамі. Але калі умоўны мігрант там у нейкім іншым месцы нелегальна тую мяжу перасёк, міжнародныя канвенцыі дазваляюць яму скласці заяўленне аб прытулку. І вось, як прыклад, прыяцелька літаральна учора скінула мне цифровое даследаванне арганізацыі Amnesty International датычна выпадку з групай афганцаў на мяжы недалёк Брэста, здаецца, ў жніўні. Даследаванне гэта паказала, што польскія памежныя службы нейкім чынам парушылі працэдуру. Там фігуравала фармулёўка unlawful pushback, у адрозненне ад незаконнае выпіханне, у адрозненне ад законных форм выпіхання. Але рэальнасць, здаецца, такая, што вынікі гэтага даследавання, ў прынцыпе, нікога не хвалююць, таму што яно, па сутнасці, кажа аб тым, што ў нейкім канкрэтным моманце польская памежная служба, ну, нешта, скажем так, затупіла ў гэтых гульнях кошак-мышак, умоўна кажучы. Наступная контраверза, дилемма, это уже больше тычыцца стаўлення беларусаў вот да тых мігрантаў, якія знаходзяцца у Беларусі, якія сядзяць там у лесе, паляць дрэвы, вогнішчы. Одна ацэнка. Мігранты неадэкватныя. Яны самі сябе загналі ў пастку. Яны, ну, вот як кліенты фінансавых пірамідаў, як свой час МММ. Я ўкладу грошы, я атрымаю мільён. Ну, калі ты спадзяваўся, што ты атрымаеш мільён, то не крыўдуй, калі ты акажешся проста без усіх грошай. Маўляў, самі вінаваты, а адказнасць на іх саміх, няма чаго і шкадаваць. І іншая опцыя. Мігранты несчасныя людзі. Яны як бы не ад добрага жыцця прыехалі для іх на край свету, трапілі ў такую сітуацыю, яны маюць права шукаць лепшага жыцця так і там, як і дзе яны хочуць. Роман, пара выказванняў, з чым вы згодны і чаму? Я, в прынцыпе, згодны з абодвума гэтымі тэзамі, і мне падаецца, якраз такі у іх сінтэзе заключаецца вастрыня тае, як бы, драмы чалавечай, сацыяльнай, філасофскай, якую мы назіраем, што сапраўды, ну, я сумняюся, што, прынамсі, да прыбыцця ў Беларусь кагосьці з тых мігрантаў сілай
сажали на самолеты, силой набывали им квитки. То бок тое, што яны аказаліся там, дзе яны аказаліся, гэта вынік агентыўнага дзеяння рацыянальных актараў. Ну, магчыма, там менш разумных, чым беларускія каментатары ў Фейсбуку, але так ці іначай рацыянальных актараў, якія, тым не менш, паднялі некае рашэнне, якое нам адсюль відавочна падаецца не вельмі рацыянальным. І мне падаецца, ўся драма ў тым, што трэба, калі задумацца, што ж за умовы, што ж за баланс за і супраць яны ўзвешвалі, што ў выніку прыйшлі да такіх рашэнняў, якіх прыйшлі, ну што ж за безнадзейнасць за гэтым стаіць? Што ж прынамсі за суб'ектыўны свет, у якім яны прымалі гэтыя рашэнні, без адносна аб'ектыўных фактараў, пакуль што на хвіліну. Таму, ну, насамрэч, мне падаецца, гэтыя тэзы не супярэчаць адна адной, яны дапаўняюць некую такую досыць звыродлівую карціну света ў канкрэтным моманце. Пётр, а у вас таксама такі дыялектычны погляд, як тым, памятаеце, старым габрэйскім анекдоце, і ты маеш рацыю, і ты маеш рацыю, а потым там служка кажа Рэбе, так яны ж адзін аднаму супярэчаць, як яны могуць абодва мець рацыю. І ты маеш рацыю. Так вот, тут ёсць пэўная адна рацыя, Пётр? Тут akurat той випадок, коли є ще третій шлях. Часом кажуть, там, терцін, non-datu, третя опція немагчима. Хоча тут jeszcze третю опцію треба увести. Ну, зрештою, відказуючи на попереднє питання, я прокоментував ситуацію, прокоментував агульний феномен міграції і оборони межів. Так, адказуючи на питання, ці держави мають право обороняти свої межі? Ну так, адказно. Тим тут маємо ситуацію у даному випадку білорусько-польської, литовської і латишської межів, ситуацію специфічною, тоді, коли певний режим, оказавшися у ізоляції і хочучи показати свою силу любою ціною, ну, зрештою, дійничають так само не в одиночку, вось правакуе іміграцыйны крызіс. Тут гэта са сведчаннем саміх імігрантаў вынікае, што яны спачатку праходзяць даволі такую салідную апрацоўку. Можа быць, не ўсе, ну, бо тут маем дачыненне з некалькімі дзясяткамі мігрантаў, але бачна, што тут ролю вялікую іграе менавіта іхная апрацоўка. Што вось вы прыедзеце, мы тут дапаможам вам, ці падкажам, ці якая там рыторыка ўжываецца. Вось вы зможаце прабрацца там вось у Польшу, можа быць складана, але ва ўсякім разе мы тут дапаможам, падстрахуем іх і так далей. Яны апынаюцца паміж дзвюма сценкамі, з аднаго боку калючы дрот і польскія салдаты, которые абараняюць свае межы, з другого боку вельмі агрэсіўныя беларускія спецслужбы з сабакамі, которые нават страляюць, ну там, можа, не па мігрантах, дзякуй Богу пакуль што, але ва ўсякім разе ствараюць вельмі такую гусцішную атмасферу. Поэтому тут мігранты з'яўляюцца ў дадзенай сітуацыі ахвярай, но толькі хто нясе за гэта адказнасць, за гэтую сітуацыю, ну, зразумела. Вось. Вы сказали зразумела, Пётр, а ёсць меркаванне, што і яны таксама несуць адказнасць за свае дзеянні. Яны самі да гэтага прыйшлі. Безумоўна, частка адказнасці знаходзіцца таксама на тых, которые паддаліся гэтай апрацоўцы, ну, альбо свядома прынялі такое рашэнне, вот, увязацца ў такую авантюру по той ці іншай прычыне, але просто трэба разумець, што ну, чалавек ёсць чалавек, ён, значыць, калі тут з'яўляецца, скажем, такі салідны там дядя ці цёця, там, хутчэй за ўсё дядя, і который там ці прадстаўляецца як там амбасадар, там ці супрацоўнік міністэрства замежных справаў, ну, то унушае давер. Гэта цалкам зразумела, што многія паддаюцца гэтым абяцанням і
i po prostu nie mają takich значит, psychologicznych, tam, informacyjnych zdolności, jak всю эту трассу, всю эту ситуацию адекватно оценить. Но мы тут, маючи перед собой вот доступ до информации, сидячи вот тут близу к этих подій, ну, маючи так само інтерес міць як мага більш адекватну інформацію. Ось, у випадку там, ну, стандартового там іракійця ці афганця, ну, просто ніякі там туманні там уявлення, що там може бути. До речі, от про якби контекст певних країн, от я вчора прочитав пост одного френда, який пише, що ну от там менавіта зараз от каля мяжы знаходяцца в основном курды. І яны гавораць, што мы не вернемся в Курдистан. Мы тут застанемся живыми, мертвыми, але все равно будут. Але коллега пишет, что слухайте, а что в Курдистане? Войны там нема, забурэнняў нема, никакого голоду нема. И паводле яго у мигрантов просто нема подставы указать про невыносные умовы жыцця на радзіме. Это теза, а теперь антитеза. Ступень невыносности люди вызначают сами. И в этом сенсе, калі яны, я кажу, с краю свету на край света собрались, потратили там, может быть, домы продали, все, что у них было, продали, купили эти квитки, и вот у них апошні шанец, ну, магчыма, у них сапраўды не салодкае. И калі вот яны говорят, мы тут помрем, ці мы потрапим в Нямеччину, ці мы помрем. Вот калі яны так кажут, так вот, якая ваша позиция? Теза, антитеза? Что вы падтрымліваеце? Ну, як прагучала теза, што кожны вызначае ступень невыносности, но тут таксама трэба дадаць, што іншыя могуць і не пагадзіцца з гэтым вызначэннем. Вось, ну, але калі вяртацца да тых выказванняў курдаў, так прымаючы, што яны самі ад сабе так аўтэнтычна гаварылі, тое ж там ўжо пасля апрацоўкі беларускіх антирасійских спецслужбов. Ну, значит, тут, ну, конечно, значит, разные бывают ситуации. Там, у Курдистане ситуация все ж таки напруженная и нестабильная. Вось, у 4 краінах живучи, знаходячися, будучи этнічною меншістю і весь час под подозрением, что являешься фактором нестабильности для этих краин. Ну, конечно, это некомфортная ситуация. Потому что тут все опирается в то, якой ценой домагаться лепшего життя. Які попередньо були предприйняті кроки, як способом легальним трапити у Європу, коли справді є така небезпека. Ось. Коротше кажучи, тут значить, такий підход, що ну, кожен, хто заявив про невиносність, маємо опускати, ну, аналогічно, кожен, хто заявив, що з'являється бездомним, но це ще не означає, що кожного можемо опускати у свій дом і маємо право, значить, закривати на ключ свій дом. Роман, і ваш адказ? Бачыце, вось у гэтым выпадку я хутчэй згодны пагаджацца з антытэзай. Таму ж, як бы, перш за ўсё з той прычыны, што сітуацыя, в якой гэтыя людзі апынуліся, і тыя, як бы, тое, што до нас даходзіць іх нейкія там рэплікі, хоць, як Пётр слушна заўважыў, тут не до конца заўсёды можна уважаць іх за аўтэнтычныя. Але тым не менш, усё гэта, прынамсі, у мяне не стварае ўражання такой некай цынічнага разліку людзей, якія хочуць вось неяк так падманам ухапіць тое, што ім не паложана. Даводзілася сустракацца з приблизно такого кшталту меркаваннями тым же беларускім Фейсбуку, што вось як бы такая модель паводзінаў тых мігрантаў, усіх агулам нібыта, это вось так нахрапам пролезці, ўзяць тое, што не зарабіў, вось неяк надурыць, да, як бы сістэму. Халяўшчыкі. Так, але, ну, як бы тэарэтычна можна
прыпусціць, што там хтосьці з іх ці як бы заўважная частка, хаця гэтаму няма доказаў, мела такі матыў. Ну, але прынамсі цяпер яны як бы апынуліся ў той сітуацыі, як бы наўрад ці аб гэтым яны марылі, і наўрад ці як бы халяўшчык, вось гэта як бы той вынік тае як бы авантуры па неналежнаму здабыццю гэтага добра, за якім яны нібыта ломяцца ў Еўропу. А з іншага боку, тут як бы так абстрактна, просто кароткі момант хочацца дадаць, што гэта вызначэнне невыноснасці. Пётр зноў жа мае рацыю, сапраўды, што ну як бы людзі самі вызначаюць, што невыносна, але і як бы гэтаму можна давяраць ці не давяраць. Але ну я тут бачу некую як бы у перспектыве там будучыні там на 10, 20, 30 гадоў праблему, таму што ўсё больш і больш людзей у сусветным маштабе як бы спрабуе пакінуць, умоўна кажучы, глобальны поўдзень у накірунку глобальнай поўначы. І ну, нешта значыць з сусветнай арганізацыі, скажем так, жыцця, размеркавання, там, багацця і так далей не ў поўным парадку, калі ўсё больш і больш людзей кажа пра невыноснасць. Ну, калі як бы палова свету ці можна ўявіць, што палова свету вырашыла як бы схлусіць, ну, як бы так насампраўду можна жыць, а яны вось гэта праблема маральная, палітычная, такім вялікім маштабе. Я не маю уяўлення, як яе вырашыць, але тут проста як бы з агульнымі прынцыпамі нешта не ў поўным парадку, калі я напружанасць паводле гэтых прынцыпаў як бы прагназуе расці. Наступная контроверзия, наступная дилемма, она как бы вписывая вот этот миграционный кризис мигрантов у белорусский политичный контекст. Я разумею, что тут ободва тези может быть такие, хтось скажет спекулятивные, але ну тем не меньше, они гучать. Одна теза, что мигранты поводят себе так, как поводят себе белорусские влады. Як казав Александр Григорович, иногда не до закона. А мы плевать хотели на международные погоднения, на наши обязательства, на право. Вот мы хотим потрапить в Немеччину, ну вот мы ломаем плоты и прорываемся. Это теза и антитеза. Ну вот, коли белорусские протестовцы выходили на улицы белорусских городов, то яны ведали, что яны як бы выходзяць на недозволеныя акцыі. Часам і вуліцы перакрывалі, што таксама не прадугледжана беларускімі законамі. Так вот, атрымліваецца, што мігранты паводзяць себе так жа, як летась паводзілі беларускія пратэстоўцы. Теза, антитеза, Роман, з чым вы згодны? Ну, тут я як бы і згодны, і не згодны з абодвума, таму што ну, так, сапраўды неяк так выходзіць, што я пераважна у тым вашым анекдоце. Але кожны закон можа быць прыманы як справядлівы і несправядлівы рознымі групамі людзей па розных прычынах, пад рознымі варункамі і так далей. І вось мне падаецца якраз такі, ну, беларускі выпадак, ён відавочны, што строга кажучы, калі мы бярэм пад увагу фармальную літару закона, то пратэстоўцы яго парушалі. Але тым не менш, ну, усім зразумела, чаму так адбывалася, таму што як бы быў нейкі грамадскі кансэнсус сярод прынамсі шырокай часткі грамадства, таго пратэснага электарату, ці як там, што нешта з гэтым законам зноў жа не ў поўнай меры ў парадку прынамсі. По розных причинах зараз не месца и не час про это разважать. И я подозраю, что гэтыя международные правилы перасечения межаў, правила международной мобильности, ну, таксама відаць, что некаторымі, большасцю ці не большасцю з тых мігрантаў не ўспрымаюцца як до конца справядлівыя. Сумняюся, што як бы яны, там кожны з іх скажа, што не, там межы трэба ламаць. Я падазраю, што калі б у іх была магчымасць спакойна, легальна прыляцець там у Германію, яны, здаецца, хочуць нібыта ўсе як адзін. Калі б яны мелі магчымасць спакойна атрымаць там працоўную ці там якую там візу, прыляцець Германію,
не мець гэтых праблемаў, я пазраю, яны б іх не мелі. І, ну, скажем так, чым мне не падаецца важна, гэта аналогія з беларускімі пратэстамі, сітуацыі вельмі розныя. Але эмацыйны вопыт, мне падаецца, часткова падобны. Вопыт адчування таго, што нейкія правілы несправядлівыя. Штосьці з імі, мабыць, не так. Пётр? Значыць, аналогіі тут слабыя. У выпадку пратэстоўцаў ёсць канстытуцыйнае права збірацца, дэманстраваць і выказваць сваю думку публічна, і ёсць праблема таго, што гэтыя пункты канстытуцыйныя на практыцы проста не дзейнічалі. І, значыць, з аднаго боку гэтыя пратэсты яны былі ў духу таго, што дае магчымасць Канстытуцыя, а з другого боку упіраліся ў тое, што канкрэтны палітычны рэжым гэтае вышэйшае права не рэспектаваў. У выпадку атрымання дазволу легальна правесці там дэманстрацыю, я думаю, што ніякіх тут праблемаў, гэта аўтаматычна зняло б гэтую праблему. Канешне, тут можна было працягваць гэтую думку, кажучы, што вот такія ёсць фармулёўкі той самай Женевскай канвенцыі, которые даюць магчымасць. Толькі там наўрад ці маецца на ўвазе у абыход такіх стандартовых спосабаў атрымання візаў альбо атрымання прытулку у краінах, скажем, не найбольшай прыватнасці, скажем, не абавязкова ў Нямецчыне, але ў той самай Беларусі ці ў той самай Расіі, дзе ўсё ж такі, ну, значыць, там ёсць свае праблемы, тым не менш, ну, сітуацыя спакойная, там грамадзянскіх войнаў немає, гэтак далей, но тэарэтычна можна было б на гэтым і спыніцца. Вось. Ну, у выпадку тут парушэння з боку рэжыму правілаў ігнаравання. Ну, канешне, адна сітуацыя, калі суб'ект такой сілы, маючы за сабой там войска, паліцыю, там дзяржаўную ўладу парушае. Іншая справа, калі шараговы чалавек там, ну, як бы там мы не рэканструявалі б гэтае запечана, можа, хтосьці і быў цалкам добрай сацыяльным становішчам, хтосьці ў кепскім, і так далей. Гэта абсалютна непараўнальна з той дзяржаўнай уладай, з той дзяржаўнай сілай. У выпадку, калі такі сильны, моцны суб'ект парушае усялякія правілы, дзейнічае без правілаў, то гэта ўжо як бы бяспраўе найвышэйшай ступені. Сітуацыя, калі мігранты парушаюць пэўныя правілы, таксама кепска, але гэта зусім іншы маштаб, іншыя тут катэгорыі. І апошняя кантраверза, апошняя дылема, якую вы ўжо крышку закранулі, вот, Пётр, у сваім адказе, гэта такая тэза, прынцып першай бяспечнай краіны. Яны прыехалі ў Беларусь са свайго там жаху ў Курдыстане, окей, калі ласка, хай падаюць Александру Егоровичу там заяву, хай тут застаюцца, что они рвутся у Польшу, а тое і праз Польшу насамрэч мы хочам Нямецчыну, мало ли кто что хочет. Вось. Это теза. А антитеза, а якая бяспечная? Вот Евразвяз кажа, что там террор в Беларуси, репрессии, сотни людей в турмах, так значит небяспечная краіна. Чым рацыя, хто мае рацыю? Пётра. Ну, бачыце, тут тое, што палітычных апанентаў пераследуюць у Беларусі, адна справа, але тут наўрад ці мігранты там едуць у якую там краіну, в прыватнасці ў Беларусь, каб там дзеля палітычнай дзейнасці. Але калі б нават дзеля гэта прыязджалі, то ўжо зусім па-іншаму трэба было б ацэньваць гэтую сітуацыю. Не, тут гэта тое, што ёсць аўтарытарызм, тое, што пераследуюцца палітычныя апаненты, абсалютна не з'яўляюцца аргументам за тым, што тут гэта мусіла быць надалей небяспечная краіна для мігрантаў, которые уцякаюць там ад грамадзянскай вайны ці там ад крайняй там галечы і так далей. Гэты аргумент цалкам сэнсоўны.
Конечно, іншая справа, калі ўжо глядзім так унутры беларускай пазіцыі, зноў жа гаворым пра некантраляваны поток мігрантаў там у іншыя краіны, ці это было б добрым, калі б хлынулі у Беларусь у Расію, ці не варта было б там большыя некія прадпрымаць меры, каб абмяжоўваць гэта ўжо іншая справа. Тым не менш, агульны прынцып так, но ён добра прапісаны, значыць добра як бы такі здаровасэнсавы прысутнічае. Першая, бяспечная краіна. Абсалютна бяспечных краінаў няма. Нават у Нарвегіі праявік умудрыўся там каля 20 чалавек застрэліць. Просто няма на гэтай зямлі такіх абсалютна бяспечных месцаў. Такой адноснай стабільнасці, бяспекі. Беларусь, Расія, чаму бы і не. Тут абсалютна ніякіх няма пярэчанняў, каб іх менавіта і трактаваць як такі месца прытулу. Роман, а як вам падаецца вот этот прынцып першай бяспечнай краіны, наколькі ён, так бы мовіць, залатымі літарамі напісаны, што называецца в міжнародным праве? Ну, вот такое гучыць во многіх, дарэчы, скажем, каментатарах, што, маўляў, калі яны не хочуць у Беларусі, значит, не такая у іх ужо і кепскае жыццё. Ну, глядзіце, як бы вось тут я з Пятром не магу полностью пагадзіцца, але таксама я тут бачу два як бы слаі. З аднаго боку, ну, зноў жа, калі паверыць, што это аўтэнтычнае выказванне, што я, в прынцыпе, прыпускаю, тыя вось канкрэтна тыя мігранты, якія цяпер пытаюцца прарваць польскую мяжу, яны хочуць далей у Нямецчыну. Гэта як бы падказвае, што такому класічнаму абазначэнню вось бежанца, які бяжыць ад смяротнай небяспекі, яны, ну, мабыць, не да канца адпавядаюць ці не адпавядаюць, калі Польшчы ім недастаткова, калі мы верым як усім гэтым дэкларацыям. Тым больш Беларусі. Тым больш Беларусі. Але гэта як бы, ну, для мяне гэта таксама і нагода, можа быць, крытычна зірнуць на гэтую класічную дэфініцыю бежанца. Калі паўстаюць, ну, это ж не толькі как бы беларуская праблема, на розных участках мяжы Еўрасаюза не першы год ужо як бы падобныя сітуацыі час ад часу ўзнікаюць. І калі масы людзей бягуць, і чамусь гэта, між іншым, кажа пра пэўныя няроўнасці ўнутры еўразвяза, так? Ну, як бы, што, в прынцыпе, відавочна, што дзе Нямецчына, дзе тая ж Польша, хаця Польша не самая бедная краіна. Карацей, тут як бы праблема з азначэннямі. Калі ёсць там тысячы, а ў сусветным маштабе хіба сотні тысяч, калі не мільёны людзей, якім вось кроў з носу трэба ў Германію, я утрырую, ну, значыць, можа быць, з гэтымі вызначэннямі нешта не так. Але тут як бы гэта асобнае пытанне. Іншае, што вось Пётр кажа, што Беларусь абсалютна бяспечная краіна. Я не магу так сказаць для мігрантаў з Блізкага ўсходу. Таму што, па-першае... Была, што няма абсалютна бяспечных краін. Так, сапраўды, абсалютна бяспечных няма, што Беларусь адносна бяспечная краіна для гэтых мігрантаў. Па шэрагу прычын. Першае, гэтым мала цікавіліся, але і да палітычнага крызісу Беларусь не была такой ужо як бы удалым пунктам прызначэння для бежанцаў, таму што ввогуле бежанец як бы як суб'ект, это адносна як бы больш беспраўны суб'ект. Дзеля гэтага і ўзнікла гэтая дэкларацыя о правах бежанцаў, таму што яго ніхто як бы толкам не абароніць. Ён не грамадзянін краіны, за яго наўрад ці вступіцца краіна ягонага паходжання, калі ён адтуль бяжыць, і гэтак далей. І я сустракаў досыць такія як бы павярхоўныя звесткі пра там лёсы нейкіх паасобных цікачоў у Беларусі ў папярэднія гады, якія, ну, скажем так, спазнавалі злоўжыванне гвалтам і ўладай з боку сілавых органаў у большай ступені, чым шэраговы беларускі грамадзянін. Нароўні з тымі бежанцы мігранты былі трактаваны як маргінальная група, як анархісты, як бездомныя, тых, на кім паліцэйскі гвалт практыкаваўся больш, чым на сярэднім абыватэлі, нават апазіцыйным абыватэлі беларускім. Таму, як бы, ну, мне падаецца, што калі б вось тыя, тым больш той колькасці
мігранты попросілі прытулку зараз у Беларусі, я не даю гарантыі, што іх лёс быў бы спакайнейшым ад перспектывы спрабаваць праламаць польскую мяжу бервяном. Это одно, і іншае яшчэ таксама тое, што як бы прагучала ад Пятра у прынцыпе як бы разумнае сцверджанне, што ёсць нейкі аб'ём палітычных рэпрэсій датычна беларускіх грамадзян, які там выступаюць супраць улады, а бежанец у такой сваёй як бы пазіцыі бежанца ён не падлягае гэтым рэпрэсіям. Але гэта як бы падразумевае, што застаўшыся ў краіне гэтыя бежанцы ці мігранты, ці як тут карэктней сказаць, яны мусілі б сядзець як мыш пад венікам, як бы альбо сядзець як мыш пад венікам, будучы пакорна ўдзячныя за гэты прытулак, альбо атрымаўшы той прытулак і нібыта як бы уступіўшы ў той самы набор правоў, як і грамадзяне, яны бы адпаведна сталіся б аб'ектам тых самых рэпрэсій, якія спазнаюць грамадзяне. Тут як бы такая лагічная некая улоўка, ну але таму нават пра адносную бяспечнасць я не ўпэўнены, што можна так уж як бы ўпэўнена сказаць. Добра, дзякуй вялікі Роман, дзякуй вялікі Пётр. Я думаю, што гэтыя праблемы, у тым ліку і гэтыя экзістэнцыйныя антрапалагічныя праблемы, звязаныя з міграцыяй, мы яшчэ не адзін раз будзем абмяркоўваць на YouTube-канале Свабода Прэміум.